Александр Лукашенко заўсёды ставіць на тых замежных палітыкаў, якія кепска заканчваюць, на міжнародных ізгояў. Ён вітае дыктатараў, спадзяецца, што яны пачнуць матэрыяльна дапамагаць Беларусі, аднак гэтыя чаканні заўсёды не спраўджваюцца. Таму без перабольшання можна сказаць, што вся гісторыя замежнай палітыкі Беларусі апошніх 30 гадоў – гэта гісторыя правалаў, гісторыя неправільных ставак ні на таго чалавека і ні на тую краіну. І я гэта паспрабую даказаць сваёй праграме. 20-21 жніўня ў Беларусі з афіцыйным візітам прэзідэнт Рэспублікі Саюз М'янма Мін Аун Ляйн. Гэта кіраўнік бязлітаснай вайсковай хунты, адказны за забойства больш як 100 000 чалавек, які прыйшоў да ўлады ў выніку вайсковага перавароту, гвалтоўна зрынуўшы з пасады нобелеўскую лаўрэатку міру Аун Сан Су Чы. Гэта адбылося ў 21 годзе. Значная частка народу выступіла супраць перавароту. Хунта ў адказ пачала страляць. На сёння ў краіне фактычна ідзе грамадзянская вайна. Уладу генералаў не прызналі дэмакратычныя краіны. І ведаеце, што пра гэтую краіну сказаў прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчин. Ён назваў Беларусь і М'янму найбліжэйшымі партнёрамі і аднадумцамі. Аднак яшчэ нешта больш манументальнае традыцыйна для сябе выдал галоўны беларускі дыпламат. Сустракаючы замежнага дарагога госця, Лукашенко выкаціў яму вось такі сумнеўны камплімент. У вас такая одежда, у меня такой нет. Абсолютно европейский человек, а не азиатский. Гэта ввогуле што было? Кіраўніку азіяцкай краіны, лідару вайсковай хунты сказаць, што ты не азіяцкі чалавек? Да, можна творча развіваць гэтую плённую дыпламатычную ідэю і падчас сустрэчаў з афрыканскімі лідарамі казаць, што яны не такія афрыканцы, як выглядаюць. Што да сутнасці перамоваў, то тут, як заўсёды, нічога не мяняецца. У Беларусі ёсць все тэхналогіі, каб дапамагчы, навучыць, забяспечыць ім неабходным м'янманскі народ, заявіў Лукашенко. Карацей, купляйце беларускае. Да болю знаёмая схема. Традыцыйна, кожны візіт Лукашэнкі ў краіны далёкай дугі, альбо візіт кіраўнікоў гэтых краінаў Менск суправаджаецца прыкладна аднолькавым антуражам. Прапаганда, захлынаючыся, расказвала пра неверагодныя вяршыні будучага таварабароту паміж двума краінамі. Пералічваліся грандыёзныя праекты. Асабліва адзначалася, што мясцовы лідар сустракаў Лукашэнку з надзвычайнай пышнасцю і павагаю. Не так, як сялякіх там лідараў ЗША і Нямецчыны. Заключаныя дзясяткі міждзяржаўных пагадненняў, пройдуць дні культуры краіны Н у Беларусі, бакі абмяняюцца візітамі на ўсіх узроўнях, праводзяцца выставачна-кірмашовыя імпрэзы, дзелавыя формулы, развіваецца супраца, пашыраецца міжрэгіянальная супраца. Гэта я цытую дакументы Міністэрства замежных справаў у Беларусі. Яны пра кожную краіну пішуць прыблізна адно і тое. Аднак, праз некалькі гадоў аказваецца, што ніякага кардынальнага росту таваразвароту не адбываецца, што ўсе грандыёзныя праекты эканамічна неэфектыўныя і дружалюбная краіна зусім не супраць павялічваць свой імпарт Беларусь, але чамусьці абсалютна не жадае бачыць у сябе беларускі экспарт. Паводле такой схемы візіты, прапаганда, праекты, абяцанні в разы павялічыць экспарт, а на выхадзе альбо падзення таваразвароту, альбо яго рост за кошт імпарту, альбо ввогуле адмена большасці праектаў, развівалася большасць міжнародных кантактаў афіцыйнага Менску. На сёння Расія, Кітай і Еўразвяз разам складаюць каля 80% беларускага замежнага таваразварота. Весь астатні свет займае всяго 20%. І гэты адсотак істотна не мяняецца дзесяцігоддзямі, не зважаючы на шматлікія візіты і прарывы. Напрыклад, Лукашенко зрабіў 3 афіцыйныя візіты ў В'етнам, кожны раз з завываннем прапаганды аб прарыве і поспеху. І ведаеце, як змяніўся беларускі экспорт у В'етнам? Зменшыўся ў 2 разы. $108 мільёнаў у 2014, 54 мільёны ў 2025. Так што, насамрэч, сэнс такіх візітаў значна больш прасцейшы. З Лукашэнкам сустракаюцца дыктатары і міжнародныя ізгоі, якіх ніхто ў дэмакратычным свеце не прызнае. Беларусь сама застаецца ў міжнароднай ізаляцыі і пры гэтым робіцца адным з вокнаў у свет для іншых дыктатарскіх ізаляваных рэжымаў. Менск можа даць ім тое, чаго тыя не могуць атрымаць на захадзе: афіцыйныя сустрэчы, кантакты з кампаніямі, гандлёвыя дамовы, тэхніку і палітычную легітымацыю. Так што інтарэс взаемны, кажучы беларускай прыказкай, абое-рабое. Просто встретились два
одиночество развели у дороги костер. Пры гэтым паказальна, што кіраўнік вайсковай хунты М'янмы прыехаў у Менск адразу з Масквы, дзе был з візітам папярэднія дні 18-19 жніўня. А яшчэ з Менску на гэтым тыдні была дэлегацыя талібаў, якія пасля захопу ўлады ў Афганістане ў 2021 годзе застаюцца міжнародна ізаляванымі, ды іхняя ўлада не прызнаная шмат якімі краінамі. Таму яны ездзяць туды, дзе іх гатовыя прымаць – у Маскву і Менск. Есть еще одна забавная околичность лукашенковской геополитики. Найлепшие стосунки его складываются не просто с диктаторами, а с теми диктаторами, якія кепска сканчаюць. Лукашенко примудраўся стварыць теплые душевные палітычныя дачыненні менавіта самыми адыёзнымі міжнароднымі лідарамі ад Саддама Хусейна до Мілошевіча. Лідар лівійскай джамахіріі Муаммар Каддафі, памятаеце, рассцілаў свой экзатычны шацёр у цэнтры беларускай сталіцы. Але потым хрусь и пополам. Над ним измывались, издевались, стреляли раненого, насиловали, крутили голову, руки выкручивали, ломали, а потом замордовали, замучили. Так что сярод самых грандыёзных правалаў беларускай замежнай палітыкі найбольш яскравым з'яўляюцца Іран і Венесуэла. Теперь уже мало кто памятае, якую сур'ёзную стратэгічную стаўку афіцыйны Менск рабіў на гэтыя краіны. Там улады Беларусі прыцягвала все – антыамерыканізм, недэмакратычнае кіраўніцтва і, вядома ж, нафта. Чым жа скончылася, напрыклад, іранская авантура, якая з'ела мноства матэрыяльных ды арганізацыйных рэсурсаў? Нічым. Ніякіх беларускіх радовішчаў, ніякай іранскай нафты, ніякага стратэгічнага партнёрства. Праект вытворчасці іранскага аўтамабіля ў Беларусі таксама разваліўся. Больш за тое, в пачатку дзесяткі беларуская вонкавая палітыка в рэгіёне зрабіла радыкальны паварот, паставіўшы на супернікаў Ірану арабскія суніцкія рэжымы. А Венесуэла? Прэзідэнт Венесуэлы Уго Чавес з 2006-го ездзіў у Беларусь штогод, як на экскурсіі. Нават заключаліся кантракты на пастаўку нафты. Цяпер все праекты праваліліся, абодва бакі спрачаюцца, хто каму больш вінны, а таваразварот упал амаль да нуля. Не кажучы пра тое, што прэзідэнт Венесуэлы Мадура цяпер пад арыштам США. Лукашенко спрабуе пабудаваць для сябе такую сістэму міжнародных сувязяў, дзе заходнія прызнанні і заходнія рынкі не будуць неабходнай умовай для існавання рэжыму. У гэтым сэнсе Менск ідзе след за Расіяй і ўсё больш фармуе стасункі з дзяржавамі, якія цяпер у напружаных стасунках з Захадам. Талибан, Иран, Паўночная Корея, Зимбабве, Ливия часов Каддафи, Венесуэла часов Чавеса и Мадуры, теперь и Мьянма, адразу пасля таго, як в краіне да ўлады прыйшла вайсковая хунта. Але вось такая акалічнасць. Яны не прыносяць ніякай эканамічнай карысці Беларусі і амаль все яны дрэнна скончылі. Дрэнна скончыць і кіраўнік менскага рэжыму.